Добры вечар, паважаныя сябры. Вас вітае Нацыянальны акадэмічны народны хор Рэспублікі Беларусь імя Генадзя Цітовіча. Мастацкі кіраўнік Аляксандр Сухараў. Сёння мы дакранемся да жывой крыніцы, чые воды сілкуюць культуру Беларусі шмат стагоддзяў. Гэта музыка душы нашага народа, голас продкаў, што дайшоў да нас з мінулага. Нябёсам чысты празрысты свет, Венера, зорка ляціць услед, край родны, мой родны гуд, з паклонам, з пяшчотай, за шчасце без пакут. За сонца і за дзіцячы смех, за памяць я і нязгасны свет. Айчына, белая. Радзімаю белавокаю, павянчанай душой назаўсёды, самай лепшаю, сінявокаю, я часцінка свайго народа. Хай чаргуюцца вёсны і зімы, дзе б не быў, а сюды я вярнуся. Я вандроўнік твой, пілігрым, я часцінка святой Беларусі. Эй, трапезы, скокі на лаўках. І сёння у зале прысутнічае яго маці Назарова Маргарыта Мікалаеўна і яго брат Герман. Давайце павітаем іх апладысментамі. Грукацелі хлопцы ў хаты, усміхнуліся дзяўчаты. Ой, дзяўчаты, рукі ў бокі, ды хутчэй за намі ў скокі! Сёння мы хочам ушанаваць памяць тых, хто шмат зрабіў для развіцця беларускай музычнай культуры. Заснавальнік калектыву, фалькларыст, этнограф, народны артыст Савецкага Саюза Генадзь Іванавіч Цітовіч. Гэта чалавек з нястомнай цікавасцю да сваіх вытокаў аб'язджаў вёскі і хутары, каб сабраць у адзін сноп раскіданыя па ўсёй краіне музычныя каласкі. Працягнуў яго светлую справу геній харавога мастацтва, народны артыст Беларусі Міхась Паўлавіч Дрынеўскі. Ён не адышоў ад шляху, зададзенага настаўнікам, а здолеў абагаціць і папулярызаваць беларускую народна-песенную спадчыну. Мы бясконца ўдзячны, што Генадзь Іванавіч і Міхась Паўлавіч падаравалі нам гэты шлях. І ў кожнай сённяшняй песні будзе гучаць рэха мінулага. Туман. Сон і туман. Там, где русалочка бежала ты, ой, люли, люли, ой, там русалочка лежала ты, ой, люли, люли, ой, никто там не ходил ты, ой, люли, люли, ой, никого там не водил ты, ой, люли, люли, ой, только хлопец перешел ты, ой, люли, люли, ой, дзяўчыну там перавёл ты, ой, люли, люли, ой, у дзяўчыны слёзы льются ты, ой, люли, люли, ой, он яе усцішае ты, ой, люли, люли. Не плачь, девка, не плачь, милая, ой, люли, люли. Я п'ять службой отслужусь, ты моя вера, оженюсь, ой, люли, люли, як я службы ты отслужуся, ты, ой, люли, люли, дык на табе я оженюся, ты, ой, люли, люли, як я службы ты отслужуся, ты, ой, люли, люли, дык на табе я оженюся, ты, ой, люли, люли. Там я падаю, что мне робить? Я голубил, принес на место. Там подложу, положу, поехали в город, купить скажу мужики. Стручись! Калі прыслухацца да гэтых песень праз іх складаныя галасы і гармоніі, можна пачуць нешта больш важнае. Можна пачуць стук сэрца маці, што калыхала дзіця, моцны рытм песень жнеяў, што дапамагаў працы, гул вячорак, поўных маладых галасоў і надзеі. І менавіта гэта робіць іх такімі магутнымі. Яны закранаюць струны нашай душы. І мы спадзяемся, што наш хор, хор імя Цітовіча, выступае ў ролі майстра-рэстаўратара, які аднаўляе не толькі ноты, але і вяртае ім голас. мне жаніцца, лепш гуляць ды весяліцца. Ты важна, ты денешься, ты. тады, калі дыхаюць у лад з часам. І сёння хор — гэта не толькі скарбонка мінулая, а смелы пошук сучаснага. Ён адкрывае новыя формы, дорыць публіцы актуальны погляд на спрадвечнае мастацтва і прымае да сябе таленавітых маладых выканаўцаў, каб эстафета прыгажосці ніколі не спынялася. Чаму ж мне не пець, чаму ж не гудзець, калі ў маёй хатцы парадак ідзець? Калі ў маёй хатцы парадак ідзець. Чаму ж мне не пець, чаму ж не гудзець? Мужа на вакенцы уздумаў кіпець. Мужа на вакенцы уздумаў кіпець. Чаму ж мне не пець, чаму ж не гудзець? Павушак на сценцы просіцца снуець. Павушак на сценцы просіцца снуець. Мне не пець, чаму ж не гудзець? Петушок на стеночку зернятки дзябець. Петушок на стеночку зернятки дзябець. Недарэмна вёска наша цэніцца шчырасцю гасцінны беларус. На парозе толькі госць павернецца і льняны разгортваем абрус. Верашчака, смажанка, бульбянікі, пахне поле, дзедаўская печ. Ешце, госці, залатыя дранікі, упадзе гадоў дзесятак з плеч. Зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Што ж, стараліся заўзята. Дык разбавім песні жартам, беларускія прыпеўкі заспяваюць вам дзве дзеўкі. Адна ростам як гара, а другая скаварада. Не хотели выходить, не хотели браться. А для публікі такой трэба пастарацца. Моя любая Анюта, что ты мне не говори, мы с тобой, як бы целуем, убавляешь полторы. Ты не спяшайся, ты, Марынка, пані, ты крыху не паспею за табою, ты ідзеш, а я збягу. Я в кино ходила вчера, мне со всех боков лежать. Ты у меня всегда закрыла, на подложке не сядь. Каверочка по колено, мне ж по саму голову. Моя любая Марынка, ты идешь, а я бегу. Ой, сяброўка дорогая, давай поменяемся. Ты с моим, а я с твоим, целый вечер простоим. Полюбила сокола, тонкого, высокого, каб мяне пацалаваць, мне не трэба ж падымаць. Чаго ніби ты не вырос, чаго маловаты, прихопи тебе мороз каля моей хаты. Не глядзіце на мяне, што крывыя ножкі, гэта ж мілы мне купіў такія босоножки. Постарайтесь, девчата, все канавы засыпать, бо такие хлопцы ходят, что с канавы не видать. Я любила Колю, Колю и цукеркі ела в волю, а цяпер люблю я Ваню и зубами барабаню. Белорусская диета стала по молоко, и тому я этим летом не улезла в трико. Людзі кажуць, бульбу съели колорадские жуки. Так всю яе поели, только были мужики. Мы припевки петь кончаем, дорогая публика. Не шукайте по кишенях, не возьмем ни рубля. Ко мне мир приходил, и все клетки мне дарил. Только я ему казала, колбасу дарил стала. Мама чай, зеленого чайничка. Мама замуж, только за начальничка. А мой милый пьяница, горелка не румянится. Я сходила помело, нарумянила его. Мяне милый обнимал на стеночке притиснул. У кишени мы удаляли, ёлы мы. Погляди, какие квітки расцветают каля нас. Хоть не ровные дорога, а лежат у самого. Мы тиши, а в сладостном раздоре рождается и радость, и огонь. В ладу с гармошкою, в ладу с самим собою для вас звучит в гармонии гармонь. Гармонь гармонии живет, Моя гармонь всегда поет, моя гармонь со мной в ладу. С ней никогда не пропаду. Моей душе горит огонь, когда поет моя гармонь. И струменяў да шырокага рэчышча сучаснай беларускай харавой музыкі набліжаецца да свайго завяршэння. Шлях, якім ідзе Нацыянальны акадэмічны народны хор Рэспублікі Беларусь імя Геннадзя Цітовіча, гэта няспынны творчы пошук. Ён рухае калектыў наперад да новых адкрыццяў і перамог. Крыніца, небом злится, человек гнется за земли овчар. С каждым новым кроком все шире дорога, только бы, только ты не забывай. Слезы бежит снова, земля собой, песни, что нам творит Беларусь. За людскую песню заспявае Беларусь. Хто мае сілы, сил белокрылы, хмары разганяе над сваім гняздом. Ён нас сустракае, сэрца абяцае, побач быць з табою наш бацькоўскі дом. Кожны першы слова учым як забоў, песні, што нам творыць Беларусь. За любоў зямную, за крыўду людскую, песню заспявае Беларусь. Распустила косы, летние покосы, Подымае ветром реки и поли. Музыка и леса, песни в кожным сэрцы, Па матулі нашай, да святой зямлі. Кожным першым словам учым як забоў, песні, што нам творыць Беларусь. За любоў зямную, за крыўду людскую, песню заспявае Беларусь. Песню заспявае Беларусь. Заспяваем разам Песня, якая зазвенела ў нашых сэрцах, застанецца з намі. Гэта наш жывы корань, наша духоўная сіла. Няхай заўсёды жыве гэтым спеў у вашых сэрцах, напаўняючы яго любоўю да нашай роднай зямлі, да яе гісторыі і прыгажосці. А мы не развітваемся з вамі. Мы гаворым: да новых сустрэч!